Я пайду, міну лісочки, што чарнеюць нібы бровы. Там пабачу я свет новы, там пацешу свае вочкі, там другія ўчую словы. За ляскамі, за тым гаем, далей, лёгшы сінім морам, лавяць душу мне прасторам і чаруюць новым краем, клічуць к нейкім ясным зорам. Сёння ў Мінск прыехаў імператар. Мы, гімназісткі, стаялі на пагорку каля саборнай плошчы. Ён выйшаў з машыны простым салдацкім шынялі і няўклюдна махнуў рукой. Як звычайны чалавек, руку гэтага стомленага дзядзькі я запомніла назаўсёды. Мама прадае на рынку соль і смятану. Тата паехаў у Маскву. Грошай няма, а я пайшла ў тэатр, проста стаяць у масоўцы. Сёння мне далі 2 злотыя, 2! Мама ледзь не заплакала. Мару пра вялікую ролю, але пакуль толькі спяваю ў хоры. Ой, што было? Далі мне ролю Хімкі. Усяго адна фраза. Ганка ў калодзежы ўтапілася. Выходжу на сцэну і кажу: «Хімка!» Зал зайшоўся смехам. Я была гатова праваліцца скрозь падлогу, але заўтра зноў выйду. 5-й год у студыі ў Маскве. Ядзім хлеб, маргарын і ваду. Сёння Якуб Колас напісаў мне вершы ў альбом з подпісам «Стэфцы станюці на памяць». А Маяковскі замест аўтографа намаляваў кветку і птушак. Хутка паедзем у Віцебск. Там будзе новы тэатр. Самы страшны запіс. Я не ведаю, ці жывы мой сын Саша. Яму 6 гадоў. Ён застаўся ў Мінску. Тата таксама там, а мы ў Томску. Я вяду гурток у шпіталі. Уначы не сплю. Шапчу: «Божа, толькі няхай жывуць». Ён жывы, і тата жывы. Мы ў адным пакоі. Я, Саша, мама, тата і маленькая дачка маёй загінулай сяброўкі. Я взяла яе да сябе. Саджу кветкі, пяку пірагі. Я проста рада, што вайна скончылася і што мы разам. Брат Володя прынёс кнігу пра ёгу. Я перапісала яе ў сшытак. Ведаеце, я села на шпагат у 70 гадоў. Я ніколі не адчуваю сваіх гадоў. Ніколі. Мая першая вялікая кінароля – Дар'я. Яе хату збіраюцца спаліць, бо вёска ідзе пад ваду. Перад развітаннем Дар'я мые дом, беліць печ, вешае фіранкі. Я грала гэта як малітву. Успамінала сваю хату, маму, вайну. Пасля здымак рэжысёр сказаў: «Вы не гралі, вы жылі». І людзі ў кінатэатрах плакалі. Слава прыйшла ў 76 гадоў. А гэта ўжо камедыя. Гуляю бабу Маню Кісяліху. Фільм паглядзелі 36 мільёнаў чалавек. Мяне пазнаюць на вуліцы, а я саромлюся. Станіслав Садальскі, мой экранны сын, напісаў: «Яна была свавольная, шчырая, лёгкая на пад'ём, а ёй ужо пад 90». Апошнія гады шмат здымаюся. «Адзіны мужчына», «Памяць зямлі», «Атланта і карыятыды», але самае роднае – Купалаўскі тэатр. У 81 год выйшла на сцэну ў пастаноўцы «Гаральд і Мод». Зал стаў без каманды. Я разгубілася. Потым пачула шэпт: «Гэта ж Станюта». Вось і ўсё званне. Я сыходжу, але нічога не баюся. Я бачыла цароў і рэвалюцыі, вайну і мір, голад і славу. І заўсёды ведала адно: жанчына можа ўсё. Можа гандляваць соллю, каб дачка вучылася. Можа вытрымаць эвакуацыю. Можа ў 76 гадоў згуляць Дар'ю, у 78 Кісяліху. І пры гэтым пячы пірагі, карміць катоў і смяяцца са сваёй памылкі Хімка. Стэфанія Станюта. Навек ваша.